Радиотека. Уникальные записи с фондов Белорусского радио. 18 лютого 100 годов с дня рождения народного мастака Беларуси и СССР Михаила Савицкого. Гэта мастакшая творчасць азнаменавала цэлую эпоху ў нацыянальным мастацтве. Яго імя даўно стала хрэстаматыйным, а лёс выбітнага творцы цесна пераплецены з лёсам роднай краіны. Міхаіл Савіцкі першы быў узнагароджаны ордэнам Францыска Скарыны. Ён адзіны чалавек мастацтва, які стаў героем Беларусі. Давайте послухаем успаміны творцы. Год запісу 1997. Ствараючы кожны мастацкі твор на гістарычную тэму альбо на сучасныя тэмы, мастак павінен адносіцца да кожнай з'явы, якую паспрабуе адлюстраваць у карціне, не аднадзённым адносінам. У мастацтве мы маем вельмі многа здабыткаў усіх часоў і ўсіх народаў, і мастак павінен іх добра ведаць і карыстацца імі. Мастацтва захоўвае розныя з'явы, і цяжкія, і трагічныя, каб чалавецтва не паўтарала зла, берагло дабро, каб людзі выхоўваліся ў высокіх маральных прынцыпах. Мастацтва ў цэлым, на працягу ўсёй сваёй гісторыі, рашае такую праблему, як праблема прыгожага. У кожным творы, на такім працуе мастак, ён рашае гэтую праблему нават у творы трагічным. Задача мастака – паказаць у сваіх творах не толькі ўзаемаадносіны, не толькі сацыяльныя тыя ці іншыя умовы. Галоўнае – паказаць чалавечую годнасць, патрыятызм, адданасць радзіме. Я лічу, што ў наш час гэтыя якасці чалавека найбольш выявляюцца. Радиотека.